Ролик для белорусов. В ночь с 29 по 30 октября 1937 года было расстреляно больше 100 белорусских поэтов. Ролик на белорусском языке. Если вы знаете белорусский язык, вы все поймете. Маладыя, таленавітыя і шчаслівыя беларусы. Большасць з іх расстраляюць у самым цэнтры Мінску праз некалькі гадоў пасля таго, як быў зроблены гэты здымак. Ноч з 29 на 30 кастрычніка 1937 года стане фатальнай для беларускай інтэлігенцыі, а пазней атрымае назву «Ноч расстраляных паэтаў». У мінскай амерыканцы расстраляюць больш за 100 чалавек, 22 вядомыя літаратары і дзесяткі дзеячаў мастацтва і навукі. За што? Усе яны стануць пустымі ахвярамі сталінскіх рэпрэсій, галачкамі ў перавыкананым плане НКУС да 20-й гадавіны кастрычніцкай рэвалюцыі. Зачысткі беларускага культурнага поля пачаліся яшчэ ў 1930 годзе, але ў гэтую кастрычніцкую ноч бальшавікі фактычна знішчылі беларускую культурную эліту. Кагосьці арыштуюць і адправяць у ссылку, кагосьці адразу прыгавораць да расстрэлу. За кімсьці не перастануць паляваць нават пасля адбыцця тэрміна і расстраляюць пасля некалькіх арыштаў. Беларускіх дзеячаў мастацтва абвінавацяць у шпіянажы, антысавецкай змове, тэрарыстычнай дзейнасці. За паўтара месяца да трагедыі ва ўнутраным двары НКУС будуць знішчаны іх творы. Але калі рукапісы і кнігі можна сцерці, то памяць не. Я аптыміст. Это Не з парода шашлычных стихи барашкаў, белорусских што поэтов. верашчаць, самі не ведаюць, каму і навошта. Мне бывае цяжка. Мне бывае дужа цяжка, хоць ты біся аб сценку. Але я помню вось што. Кожны дзень адбываюцца нараджэнні і смерці. Сягоння нарадзіліся рухавыя мурашкі, чалавечы дзіцёнак і яблыневыя лісткі. Цела маё пахаваюць, як непатрэбнае смецце. І зметуць мае косці сіверныя пяскі. Засыпан Менск холодными снегами, под полозами гойсая зима. Астрыжан клён осенними сярпамі, лістоў няма. А помніш, ростань, помніш, дарагая, як дагарала восеньская медзь, так і душа ў шуканнях дагарае, каб не гарэць. Нам добра, цёпла, зямля ў пажары. Дым чорным уецца аж да нябёс. Крыжы, магілы, вайна, ахвяры. Рагочуць людзі, а поўна слёз. Чырвона неба, зямля чырвона. Адны баяцца чырвоных хмар. Другія імкнуцца на клікі звона. Багатым помста, бяздольным скарб.